Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Пагадненне паміж Расгвардыяй і МУЗ Беларусі пра супрацу нарабіла шмат шуму. Маўляў, цяпер яны разам будуць разганяць акцыі пратэста ў беларускіх гарадах. Ці сапраўды пагадненне прадугледжвае ўдзел Расгвардыі ў разгонах акцый пратэсту ў нашай краіне? Ці адпавядае рэчаіснасці інфармацыя пра масавыя звальненні беларускіх праваахоўнікаў? Ну і ўвогуле, чаму бюджэт на 2021 год вельмі скарочана прадугледжвае выдаткі на абарону? Пра ўсё гэта мы зараз пагаворым з маім госцем, з намі на сувязі кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Блог Андрей Паротнікаў. Добрый день, спадар Андрей. Добрый день, Зміцер. Давайте все ж таки пачнем с такой самой нашумелай навіны. Гэта пра пагадненне паміж Расгвардыяй і Міністэрствам унутраных спраў Беларусі. Нават я ўжо бачыў такое расследаванне цэлае, дзе нам даводзілі пра тое, што ну ўсё, зараз трымайцеся, панаедуць расійскія тыя гвардейцы і будуць дубасіць пратэстоўцаў разам з мясцовымі амапаўцамі. Што ж там усё ж таки такое? Чаго чакаць? Ну, давайте так, все ж таки згадаем перад гісторыю пытання. Росгвардыя, ці тыя адзінкі, якія перададзены ў склад Росгвардыі, раней уваходзілі ў склад Міністэрства ўнутраных спраў. Таксама, як і ў Беларусі, аналагічныя адзінкі, яны з'яўляюцца часткай МУС. І таму супрацоўніцтва паміж імі і Беларусю, яно адбывалася на ўзроўні МУС. Але пасля таго, як Росгвардыя стала асобным ведомствам са статусам міністэрства, узнік запыт на стварэнне новай дамоўнай базы гэтай супрацоўніцтва. У іх таксама ёсць аналагічныя пагадненні з іншымі краінамі СНД, яны больш-менш стандартныя. Адносна гісторыі пра тое, што прыедуць расійскія гвардейцы і будуць збіваць. Ну, гэта даўняя гісторыя, нас увесь час пужаюць расійскім варваннем, расійскімі ўплывамі. Больш за тое, хочу нагадаць, што ў верасні падчас аднаго з разгонаў мітынгаў па беларускім спальным раёне, калі я не памыляюся, па трактарным заводзе, ездзіў бус з беларускімі амапаўцамі, але на расійскіх нумарах. Калі мы пачынаем правяраць, наколькі верагодна ввогуле, наколькі ёсць падставы чакаць прыезду гасцей з усходу, то высвятляецца, што за людзьмі, якія вельмі актыўна прасоўваюць гэтую ідэю, чамусьці тарчаць дзяржаўныя вушы беларускай дзяржавы. Трэці момант. Наконт гэтага пагаднення і наконт таго, ці можа яно быць падставай непасрэдна для сілавога ўмяшальніцтва ў беларускія падзеі. Не можа. І вось чаму. Таму што пытанне аб задзейнічанні расійскіх сілавых структураў па-за межамі Расіі вырашаецца на ўзроўні прэзідэнта Расійскай Федэрацыі і Савета Федэрацыі Расіі, вышэйшай палаты расійскага парламенту. Адпаведна, і пагадненне аб задзейнічанні, аб інструментах ці механізмах такого ўплыву, аб статусе войскаў, якія накіроўваюцца, яно таксама павінна вырашацца на вышэйшым дзяржаўным узроўні. І тут давайте узгадаем сітуацыю жніўня 2020 году, калі пасля пачатку паўстання ў Беларусі, што зрабіў Лукашенко? Лукашенко кінуўся тэлефанаваць Пуціну, і па выніках гэтай тэлефоннай гутаркі і была створана нейкая групоўка для пасялення беларускіх сілавікоў з расійскіх якраз такі гвардейцаў. То бок дастаткова было аднога тэлефанавання для таго, каб гэтае пытанне было вырашана. Гэта механізм. А адносна юрыдычнай базы я хочу нагадаць, што значная колькасць беларуска-расійскіх пагадненняў у галіне бяспекі, яны з'яўляюцца сакрэтнымі, мы іх не бачым. Таму нельга выключаць, што ў прынцыпе ўжо ёсць нейкае пагадненне, якім гэтыя праблемы ўрэгуляваны, і давайте сыходзіць з гэтага. А адносна пагаднення паміж МУС і Росгвардыяй, гэта міжведамственнае пагадненне, якое асаблівага
асаблівай пагрозы не стварае, яно дастаткова тыповае, я б сказаў. Ну вось, дарэчы, Дзяніс Паршын піша нам, што, маўляў, не будуць, ну, маецца на ўвазе, удзельнічаць расійскія гвардзейцы ў разгонах беларускіх акцый пратэста. Маўляў, гэта чарговая інфармацыйная інтэрвенцыя з мэтай напалохаць грамадзян, дадаць упэўненасці ў карнікаў і каб гэта абмяркоўвалася. Вы на пачатку размовы сказалі, што за тымі, хто укидываў інфармацыю пра магчымы ўдзел Росгвардыі у беларускіх разгонах, то тырчаць вушы прадзяржаўных там прапагандыстаў там ці іншых. Навошта ім это трэба? Ну, па-першае, трэба паказаць, што Путін з намі. Але Владимир Путін да нядаўняга часу быў найбольш папулярным палітыкам у Беларусі, не найбольш папулярным замежным палітыкам, найбольш папулярным палітыкам у прынцыпе. І калі б адбываліся прэзідэнцкія выбары з удзелам Пуціна і Лукашенка, то Лукашенка прайграў бы з лікам 3-1 на карысць Пуціна. А другі момант, што расійская падтрымка, крэмлёўская падтрымка, яна заўсёды была аднім са стаўпоў гэтага рэжыму. І якраз такі вось прадэманстраваць, што нягледзячы на ўсё, нягледзячы на гісторыю з вагнераўцамі, там, на нафтавыя канфлікты, эканамічныя канфлікты, Путін застаецца з Лукашэнкам, гэта было вельмі важна для кансалідацыі рэжыму, бюракратыі і сілавікоў, таму што яны заўсёды вельмі уважліва глядзяць на рэакцыю з усходу. Але наколькі ўсё ж такі вот гэтая падтрымка ёсць? Вот яна нейкім чынам праяўляецца, таму што ну, вот, пэўныя эксперты, аналітыкі, філосафы, вот той же самый Владимир Мацкевич сцвярджае, што, маўляў, у Москве, расійскаму кіраўніцтву, кіраўнік пакуль яшчэ дзейснай Беларусі ўжо, вось, маўляў, папярок горла стаіць. Безумоўна, ён стаіць папярок горла і ўжо вельмі працяглы час, бо кліент вельмі дарагі і вельмі непаслядоўны. То бок яны хацелі б бачыць нейкую больш стабільную асобу ў тым плане, каб дамовы выконваліся, каб Расія магла атрымаць тое, што яна хоча атрымаць, але значна менш коштаў. Пры Александры Лукашэнкі такога немагчыма. Але акрамя нейкай такой асабістых, скажем так, адносінаў, ёсць яшчэ і палітычныя рэаліі. Калі чалавек, які 25 гадоў знаходзіцца ва ўладзе, прайграе прэзідэнцкія выбары хатняй гаспадыні, гэта значыць, што ён іх прайграе каму заўгодна. І вось для Масквы гэта вялікі выклік, таму што ім хто заўгодна тут не патрэбен. Ім якраз такі патрэбен чалавек, якога яны разумеюць, які для іх прадказальны, які не будзе рабіць нейкіх рэзкіх зрухаў, бо сама Расія знаходзіцца, мякка кажучы, не ў лепшай форме, і ў палітычным плане, і ў эканамічным, і фінансавым. Таму для Беларусі яны хацелі бачыць іншую, паслядоўную, прадказальную асобу, якая прытрымлівалася б тых дамоўленасцяў, якія былі дасягнуты. І ў гэтым плане, конечно, яны хацелі знайсці нейкую замену Александру. Я так разумею, што у Святлане Ціхановскай яны у Маскве такую замену не бачаць. Ну, наколькі мы можам судзіць зараз, не бачыць па двух чынніках. Першае. Яны лічаць, што яна знаходзіцца пад заходнімі ўплывамі, а другі момант, прабачце, народ абірае сабе прэзідэнта, вы што, з глузду з'ехалі? Не, яшчэ раз не. Гэта павінен быць дагаварнічок такі, кіруемы і кантралюемы пажадана праз Маскву транзіт улады ад Александра Лукашэнкі да прадстаўніка лепш бюракратыі, такой стабільнай старой бюракратыі, якая мае добрыя сувязі ў Маскве, і асабістыя, і прафесійныя, якую ў Маскве добра ведаюць. Таму Ціхановская, безумоўна, ім не пасуе. Яна не падкантрольная для Масквы, яна, як яны падазраюць, можа кантралявацца Захадам, ну, в такім шырокім плане, Польшай, Літвай. І адначасова яна апіраецца на падтрымку, ну,
ці прынамсі яе прызнаюць в якасці абранага прэзідэнта значная колькасць людзей. Гэта надае ёй дадатковай вагі. Таму ім трэба іншая фактура. Ну і такім чынам усе там заявы там Ціхановскай самой там ці офіса Ціхановскай пра тое, што трэба налажваць стасункі з Масквой, трэба сябраваць, што яна што яна хацела б сустрэцца з Пуцінам, ніякім чынам не ўплываюць на такое стаўленне Крэмля. Разумееце, чым справа? Палітыка гэта заўсёды рэч вельмі рухомая. І то, што яны сёння хочуць, гэта не значыць, што яны будуць хацець гэтага там праз, я не ведаю, 2-3 месяцы. Таму, безумоўна, такія заявы трымаць дзверы адкрытымі для камунікацыі з Масквой. Гэта вельмі слушная і правільная пазіцыя. І гэта пазіцыя, якую, дарэчы, павінны прытрымлівацца все беларускія палітыкі, ну просто адказныя беларускія палітыкі, просто з той нагоды, што у нас 50% знешнегандлёвага абароту прыходзіцца на Расію. Таму тут без варыянтаў. І яна якраз такі, трымаючы гэтых дзверы адкрытымі, яна дэманструе адказнасць і рацыянальнасць сваіх паводзінаў. Ну, на жаль, пакуль Масква яшчэ не саспела. Але гэта не значыць, што яны не саспеюць надалей. Я яшчэ закрану у гэтай схеме узгаданай вамі кантраляваны транзіт беларускай улады, які жадае Крэмль. Ужо не адзін раз абмяркоўвалі гэтую тэму і маўляў, што ўсе гэтыя танцы з бубнамі вакол, так бы мовіць, канстытуцыйнай рэформы, гэта ўсё было вось у межах гэтай нібыта дамоўленасці паміж Крамлём і афіцыйным Мінскам пра транзіт улады ў будучым. Але выглядае на тое, што калі гэтай дамоўленасці і былі, то цяпер афіцыйны Мінск і Лукашенко асабіста, ну, как бы не жадаюць іх выконваць. Чым гэта ўсё ж таки пагражае? Вельмі складанае пытанне, насамрэч, чым гэта пагражае. Сапраўды такія дамоўленасці былі. Наколькі, ну, скажем так, мне бачна з майго узроўню гледзяшча, яны былі вельмі жорсткія па таймінгу, скажем так, па раскладу. То бок, да канца зімы павінна быць новая канстытуцыя і прызначаны новыя выбары. Прычым выбары ўсіх галінаў улады і мясцовых уладаў таксама. Гэтыя выбары павінны быць праведзены па міжнародных стандартах, каб ні ў кого не было пытанняў, што яны там нелегітымныя, падробленыя і так далей. Відавочна, што беларускі бок імкнецца парушыць гэтыя дамоўленасці. Іншая справа, як Масква будзе рэагаваць. Таму што, ну, тое, што мы бачым па публічных заявах, Масква не адмаўляецца ад сваёй першапачатковай пазіцыі, працягвае ціснуць на Мінск. Тут такая забаўная рэч, я неяк па сваіх каналах спрабаваў высветліць, хто ж ўсё ж займаецца падрыхтоўкай тэкста новай канстытуцыі ці зменаў дзеючай канстытуцыі. Ну, гэта ж даволі вялікі кавалак працы, там, яго трэба ўзгадняць там, з зацікаўленымі ведомствамі. Кожнае слова мае значэнне, вычыткі, чыткі, тра-ля-ля, вось гэта ўсё далей. Выпадае так, што ніхто гэтым не займаецца. І вось тут ёсць пытаннішка, як вы любіце казаць. Ці гэта азначае, што афіцыйны Мінск дэ-факта адмаўляецца ад вераснёўскіх дамоўленасцяў сочынскіх з Пуцінам? Ці гэта азначае, што тэкст канстытуцыі ўжо ёсць, але напісана ён не ў Беларусі? То бок Лукашенко мог привезти з Сочи не толькі абяцанне на $1,5 мільярда, але і такую тэчачку з новай канстытуцыі. Да, вот вы калі адказвалі, у мяне таксама як варыянт была такая прапанова. Ну і на заканчэнне гэтай тэмы разгварды, скажіце, ўсё ж такі, ці ёсць, на якіх умовах увогуле беларуская ўлада, якая выдатна разумее, што тут прысутнасць нейкіх чужынскіх фармаванняў, падраздзяленняў у межах дамовы, не ў межах пагаднення там ці без яго, гэта ўсё ж такі патэнцыйная пагроза для яе, але на якіх умовах яна пагодзіцца запусціць сюды нейкія сілы? Што можа здарыцца?
Ну, слухайте, такое решение может принять в межах действующей системы выпрацоўкі рашэнняў только Александр Лукашенко. На жаль, падчас гэтага крызісу мы бачылі шмат разоў, што он дзейнічае нерацыянальна, нават з кропкі гледжання ўласных інтарэсаў. І таму з улікам таго, што Беларусь, ну, я б сказаў, ёсць прыватызаванай краінай, якая належыць аднаму чалавеку. Да, давайте так шчыра казаць, мякка кажучы, прыватызавана. Дастаткова проста ягонага нейкага настрою і ўяўлення аб тым, што ну, вось нешта яму пагражае, тэлефанаванне Пуціну, і калі Пуцін пойдзе на гэта, махавік можа пачаць закручвацца. Але безумоўна, што і Расія за гэтыя апошнія 4 месяцы значна лепш разумее беларускую сітуацыю. І для іх вось гэты баланс стратаў і выдаткаў і выгодаў, ён таксама пакуль неадназначны. Таму з аднога боку што будзе залежаць ад паводзінаў ці нават уяўлення аб рэаліях з боку Александра Лукашэнкі, калі мы уяўляем такую гіпатэтычную сітуацыю. А з іншага боку аб здольнасці Расіі адэкватна прадказаць наступствы такіх крокаў. Але апошнія тэндэнцыі такія, што Расія ўсё больш схіляецца не да падтрымкі класава блізкіх дыктатарскіх рэжымаў, а да такого бюрократычна-бухгалтарскага падходу. А што мы будзем з гэтага мець? Вось мы дадзім вам раз, два, три. А што вы нам взамен? Вы хотите зніжачку на газ, а мы хотим агульную падатковую сістэму. І гэтак далей. То бок проста запужваць Пуціна тым, што вось тут прыйдуць нейкія заходнікі ці празаходнікі, дайце нам салдатаў, грошаў і гэтак далей, ну, будзе вельмі складана. Да гэтых пужалак трэба будзе прыкласці і нейкія профіты менавіта для Расіі. У гэтую вашу схему так вельмі лагічна укладаецца і адсутнасць такой бойкі з боку Беларусі за кошты там на газ, на нафту. Мы ж прывыклі ўжо, што перад самым Новым годам заўсёды там пачынаецца гэтыя ўсе шуміха, баруканне, паездкі, перамовы там у Маскву, там усё лётаюць, і там колькі мы там за газ выгандлюем, колькі там яшчэ за што, а тут ціха, спакойна. Нешта там нам прапанавалі, мы пагадзіліся. Так, я разумею. Які месца ціха, спакойна? Ну, да не. Бурленне, як кажуць, не буду казаць, якога рэчыва яно працягваецца. Просто зараз яно не выплёскваецца ў публічную прастору, і вось чаму. Таму што Расія гэта... Все разумеюць, што беларуска-расійскія адносіны для Александра Лукашенка гэта адзіная, скажем так, умоўная гісторыя поспеху апошніх там 4-5 месяцаў. Таму што нават брат Сі аказаўся зусім не братам. Грошаў не дае, сустракацца адмаўляецца, амбасадар размяніў, быў чалавек даволі, скажем так, лаяльны да афіцыйнага Менску, зараз прыслалі нейкае іншае, незразумела, як ён сабе паводзіць. І гэтак далей. Таму проста беларускі бок, ён не зацікаўлены ў раскрутцы вось гэтых праблемаў у гандлёва-эканамічнай ці энергетычнай сферы, але яна нікуды не падзелася. Сапраўды Беларусь спрабуе там выбіць сабе нейкія больш лагодныя умовы паставак на. Расейцы сказалі не. Гандаль працягваўся, працяглы час, але без нейкага поспеху. Зараз ідзе пытанне па ўзгадненню коштаў на газ. Ну, Расія абазначыла ніжэйшую планку, гэта кошты ўзроўня 2020 году, і нават беларускія незалежныя эксперты, яны кажуць, што гэта адэкватныя кошты, таму што ёсць і кан'юнктура рынку, ну і рэальна Газпром вельмі складаная фінансавая сітуацыя, таму тыя грошы, якія яны зарабляюць на Беларусі, яны зарабляюць, дарэчы, даволі кепскія грошы. Гэта сотні мільёнаў даляраў кожны год. Трэба пра гэта сказаць. Яны зараз для Газпрома далёка не лішні.
Добра, значится, ўсё ж таки там как бы працягваюць, оказывается, спрабаваць нешта на сваю карысць зменшыць, але Россия уперлася. Ну, як звычайна. Іншая справа, што это ўсё не выплёскивается і нам не расказваюць, як тут змагаюцца прадстаўнікі беларускага ўрада за дабрабыт беларускага народа з ворагам гэтым маскоўскім олігархамі. Добра. Яшчэ, Андрэй, ўсё ж таки вы сочыце уважліва за тым, што адбываецца ўнутры так званых сілавых структураў. Днямі з'явілася інфармацыя пра тое, што нібыта гэтыя ўсе падзеі паўплывалі на тое, што шмат звальняецца сілавікоў з розных структур МУСа там і ўсяго астатняга. Лічбы называліся. Наколькі, на ваш погляд, названыя лічбы адпавядаюць рэчаіснасці? Значыць, па-першае, сістэма вельмі закрытая, і нават калі ты уважліва сочыш за ёй, ты бачыш толькі нейкія адгалоскі. Таму цэласнай карціны мы не маем. Па-другое, адносна масавага сыходу. Я б сказаў, што сыход сапраўды адбыўся, але ён не крытычны. Гэта ўзровень ад 3 до 5% па розных ведомствах адмінусавалася. Але давайте ўсё ж таки разумець. Першае, ёсць геаграфічнае раздзяленне гэтага адтоку. А ў Менску заўсёды адток з міліцыі, напрыклад, быў даволі высокім, таму што гэта вялікі горад, тут ёсць дзе зарабіць значна больш, чым, напрыклад, заробак міліцыянта. Таму нават у тым жа АМАПе вельмі шмат людзей, якія служылі роўна да того моманту, пакуль яны не атрымаюць кватэры, а потым яны сыходзілі працаваць ужо на цывільную ніву, скажем так. Што мы, калі казаць пра іншыя гарады, 100-тысячнікі і больш, то там асаблівага такога масавага сыходу не назіраюцца. Я ведаю прыклады, дзе амаль 100% камплект. Другі момант, тыя людзі, якія сыходзяць, далёка не ўсе з іх сыходзяць выключна з-за палітычных ці каштоўнасных меркаванняў. Звычайна гэтая сітуацыя, гэтае рашэнне, яно выспявае працяглы час, там ёсць шмат чыннікаў, а проста палітычныя падзеі, яны сталі аднім з гэтых чыннікаў. Далей. Так, людзі сыходзяць, але нехта ж прыходзіць на працу. Нехта прыходзіць на службу, новыя людзі. Колькі іх? Наколькі яны закрываюць гэтыя адкрытыя вакансіі. Таму пакуль мы можам проста сказаць, што працэс ідзе, але ў нас няма разумення, наколькі ён масавы і наколькі ён выходзіць па-за межамі звычайнай ратацыі кадраў шматгадовай. Таму што дзеля гэтага трэба мець фактуру гадоў за 10 і, адпаведна, ўжо тады рабіць нейкія вывады. І прычым не толькі ў цэлым па сістэме, напрыклад, па сістэме МОЗ, але і па асобных рэгіёнах. Тады можна зрабіць нейкія вывады. Але мы назіраем, што, напрыклад, нават на дваровыя маршы працягваюцца міліцыянты з рэгіёнаў. То бок праблема адтока кадраў ёсць, сыходзячы з нервовай рэакцыі міліцэйскага ведамства кіраўнікоў. Яна іх турбуе, але мы не можам сказаць, насколькі яна масавая і ці ёсць яна крытычнай з кропкі гледжання дзеяздольнасці гэтых ведомств. Так, да, заўсёды была вельмі такая закрытая эта структура, нават лічбы міністры ўнутраных спраў па колькасці увогуле, так сказать, асабовага складу ніколі не хацелі агучваць, а што тут казаць у такой сітуацыі. Андрэй, яшчэ адна тэма, якую хацелось бы абмеркаваць, гэта бюджэт на 2021 год. Па-першае, я скажу, што калі дамоўленасці, вяртаючыся да пачатку нашага размова, дамоўленасці былі з Расіяй і там планавалі перавыбары ўсіх галінаў улады, пачынаючы ад мясцовых саветаў і гэтак далей, то гледзячы па суме, якая выдаткавана на 21 год для правядзення выбараў і рэферэндумаў, ужо можна зрабіць выснову, што хутчэй за ўсё не прадугледжваюцца фінансы на выкананне гэтай дамоўленасці і правядзення выбараў такіх маштабных. Тут адносна фінансавых, скажем так, выдаткаў
гэта пытанне даволі складанае, таму што у нас жа акрамя бюджэта ёсць яшчэ адзін бюджэт, якім распараджаецца, самі разумееце хто, і там даволі значныя сумы, таму што калі што можна взяць і адтуль альбо ці пераразмеркаваць з дзяржаўнага бюджэту. Але безумоўна, разумееце, вось гэты бюджэт, які зараз, ну, праект бюджэта, які прымаецца, то бок такія палітычныя рэчы, яны туды могуць быць уключаны даволі валюнтарысцкі у любы момант. Таму я б не стаў вельмі сур'ёзна засяроджвацца на менавіта адсутнасці ці наяўнасці грошаў на выбары, рэферэндумы і гэтак далей. Так. Але каб гэтыя грошы там з'явіліся, на гэта павінен быць наўпроставы загад Александру Лукашенко. Мы ідзем на выбары, выбары будуць раз, два, три, там, прэзідэнцкія, парламенцкія, мясцовыя, рэферэндум будзе там, я не ведаю, нацыянальны. І, адпаведна, тады ўжо гэты махавік пачынае раскручвацца. Але відавочна, што стваральнікі бюджэта такой адмашкі ад Александра Лукашенко не атрымалі. Але гэта не значыць, што ёсць нейкая непераадольная, скажем так, перашкоды, каб гэта зрабіць надалей. Ну да, сапраўды, такое вот нечаканае рашэнне там ці загад, а выдаткуеце грошы вось на гэта, вот, таму што вот я так рашыў, яны ўжо бывалі, і таму здзіўляцца... Ну, тым больш, што гэта невялікія грошы, гэта там, ну, колькі? Ну, полтора мільёнчыка якіх. На 15-20 мільёнаў даляраў гэта не абшым, нават для беларускага бюджэта. А што датычна абароны у гэтым бюджэце? Вы пісалі ў сваім аналізе пра тое, што ну, нешта на абарону насуперак чаканняў не вельмі шмат сёлета, ну, дакладней, не тое, што не вельмі шмат, а менш, чым нават у 2020 годзе было. Але я вот гляжу, што, да прыкладу, так, калі браць графу бюджэта абароны і ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, то насупраць яе стаіць сума 1,364 мільярды рублёў. І гэта на 133 мільёны больш, чым было расходавана па гэтым артыкуле ў 2020 годзе. Так хто ж правы? Вы, калі кажаце, што выдаткі на абарону будуць скарочаныя, ці вот тут я чытаю графы бюджэту? Ну, глядзіце, якая сітуацыя. Давайте пачнем спачатку з такога фону. Апошнія 4-5 месяцаў нам распавядаюць, які, можа, нават паўгады, нам распавядаюць, што ёсць нейкая знешняя пагроза. Спачатку гэта былі баевікі Вагнера, там ці то 30, ці то 200, ці то 430, іх невядома колькі, ці то яны ўсе ў Беларусі, ці не ў Беларусі. Потым высветлілася, што Польша імкнецца захапіць гару. Далей высветлілася, што НАТО імкнецца захапіць Беларусь. Ну, калі сапраўды ёсць пагроза нейкага знешняга ўварвання, мы не будем зараз казаць, з якога боку, калі гэта рэальная пагроза, то відавочна, што для любой дзяржавы выдаткі на абарону становятся абсолютным прыоритетом. І першая графа таких выдаткаў – гэта закупка ўзбраенняў і матэрыяльна-тэхнічных сродкаў. Сапраўды, у рублях бюджэт на абарону вырасце. Але калі мы кажам аб закупках узбраенняў, то трэба разумець, што гэта імпарт, альбо нават калі гэта беларуская тэхніка, там значны складнік імпартных камплектуючых. Таму закупачныя магчымасці абароннага ведомства вельмі залежаць ад курса беларускага рубля. На 2020 год, калі бюджэт вярстаўся, ён быў прадугледжаны, калі я не памыляюся, 2 рубля 24 копейкі. Ну, мы бачым, колькі зараз каштуе даляр. І, адпаведна, прыблізна ў такой жа прапорцыі знізілася і пакупніцкая здатнасць менавіта для закупак узбраенняў з боку абароннага ведомства. Таму тыя падвышэнні, якія будуць, яны не на 11-12%, яны, па-першае, кампенсуюць узровень інфляцыі. Ён можа быць у нас ад 6 до 7%. Па-другое, тое, што там застаецца, ну, гэта вельмі не шмат, насамрэч. То бок, гэта недзе, ну, калі мы пераведзем такія абсалютныя лічбы, ад 25 до 30 мільёнаў даляраў. Гэта па бегучым курсе.
по бегучым сярэднегадавым курсе за 2020 год. Што можна купіць за 20-30 мільёнаў даляраў? Ну, вельмі не шмат. За гэта не купіш нават адзін знішчальнік Су-30СМ, хаця ў гэтым годзе 20-м планавалася закупіць 4, да 4, якія былі закуплены ў 19 годзе. Потым яшчэ 4. Ну, за гэтыя грошы можна адрамантаваць і мадэрнізаваць 25-30, то бок батальён танкаў Т-72. За гэтыя грошы можна купіць яшчэ одну батарэю ЗРК «Тор» для обороны БелАЭС, што прадугледжана. То бок прынцыповых падвышэнняў магчымасцяў менавіта як імпарцёра і пакупніка ўзбраенняў абароннага ведомства не адбываецца. Ну і давайте нагадаем, што ў наступным годзе будуць вучэнні «Захад» 2021. Яны таксама каштуюць нейкіх грошаў, гэта мільёны і мільёны даляраў, на што трэба проста дадаткова іх выдаткаваць, плюс падрыхтоўчыя мерапрыемствы, вучэнні, якія папярэднічаюць гэтаму захаду, яны таксама будуць каштаваць. На ўсе словы про тое, што тут нас НАТО ці там марсіяне хочуць захапіць, і от улады, калі будуць про это казаць, дастаткова паглядзець ці паказаць ім бюджэт і сказаць, так что-то я не веру вам, бо у графе про оборону не написано, што з-за гэтай пагрозы падвышаем на 300% выдаткі на оборону. Сапраўды дастаткова просто ткнуць іх носам выдаткі на абарону і паказаць, ну а дзе тут рэагаванне, калі вы лічыце гэтую пагрозу сапраўды рэальна, дзе рэакцыя, ці вы не збіраецеся абараняцца, ці вы збіраецеся здавацца. Калі вы збіраецеся здавацца, на халеру нам выдаткоўваць 500-600 мільёнаў даляраў на войска, можа просто, я не ведаю, пакінуць вайсковы аркестр, каб любых акупантаў сустракалі там гэтым пабедным маршам. Гэта, безумоўна, такі сцёк. Ну да, але ў кожным сцёбе, як кажуць, ёсць доля праўды. Андрэй, калі вы вось такім чынам разбілі ілюзіі на тое, што 133 мільёны, на якіх вот нібыта павялічылася выдаткі на абарону і ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, што гэта нічога не значыць за інфляцыі і ўсяго астатняга, то тады атрымліваецца, што тое ж самае можна перанесці і на выдаткі на Министерство внутренних справ, тому что пишут, что, скажем, у параўнанні с 2020 годом на 12% павялічацца выдаткі на зараз на МУС. Гэтыя 12% таксама з'ядуцца. Ну вот плануецца расходаваць 1,025 мільярда рублёў, а ў 2020 было 915,7 мільёна рублёў. Атрымліваецца, што типа больш выдаткоўваюць, но калі палічыць ізноўку там інфляцыю, курс, то где-то тое на тое і выходзіць. Ну, па-першае, трэба ўсё ж такі ўлічваць палітычныя чыннікі, разумець, што ўлада трымаецца не толькі на падтрымцы Владимира Путина, але на міліцэйскіх дубінках, і гэтай дубінкі трэба аплошваць. І пажадана іх хоць неяк прастымуляваць. Ну, то бок дакінуць нешта в плане заробкаў. Па-другое, тут праблема з усімі беларускімі ведомствамі, не толькі сілавымі, дарэчы, абсалютна ўсім. Тое, што закрытае вось гэта размеркаванне ўнутры ведомстваў, колькі куды ідзе. Які ў іх ёсць закупачныя праграмы. То бок, напрыклад, таго ж дэпартамента выканання пакарання, у іх ужо шматгадовыя асноўны такі крыніца інвестыцыя, гэта пабудова турмы ў Каляцішах. Яны яе будуюць, ніяк не дабудуюць. Ну, то бок, гэта сапраўды вельмі дарагі аб'ект. Таму мы просто не можам зараз упэўнена казаць менавіта, ці ўзрасце заробак. Ну, то бок, мы можам уявіць, што ён хутчэй за ўсё ўзрасце. І калі ўзрасце, то настолькі, наколькі, на тыя ж, можа быць, самыя 10-12%. Альбо ці гэтыя грошы пойдуць на нейкую інвестыцыйную дзейнасць. Новыя будынкі, там, я не ведаю, тэхніку закупяць, там, машыны памяняюць і гэтак далей.
Зразумела. Ну што ж, вось такая сітуацыя і з Росгвардыяй, і з бюджэтам, і з абаронай паводле нашага сённяшняга госця, кіраўніка аналітычнага праекта Беларусі Security Blog Андрэя Паротнікава. Зміцер Лукашук працаваў для вас. Гэта быў сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Дзякуй, спадар Андрэй. Дзякуй, Зміцер.